Што за канспіралогія? Мікіта, адказная місія. Ты гатоў? Скажы, калі ласка, як я могу быць гатовы да таго, пра што нічога не ведаю? Цябе чакаюць новыя месцы, незнаёмыя людзі, жыццёвыя гісторыі, у снег, у дождж, у град і нават о 7 ранку пасля Новага года. Усё файна, але чаму так складана? А што ты хацеў? Жыццё гэта ж не маліна? Ну што, возьмешся, ці як там у вас кажуць, are you in? Шановнае спадарства, кожную середу на тэлеканале Белсат глядзіце перадачу «Мова на нова». Там будзе Віктор Шукіловіч І Мікіта Мелказёраў. Місія выканальная. Геніальна. Колькі мову ты зараз вучыш? Паралельна 3. Што это за мова? Гэта французская на ўзроўні самым базавым, першым, толькі недавно пачала. Гэта польская. Ну, гэта B1, B2. І гэта ангельская, гэта C1, больш спецыялізаваная такая палітычная, дыпламатычная мова для міжнароднай адвакацыі. Як бы ты ацаніла ўзровень ведання беларускай мовы в цэшках вось у гэтых? Ой, я б не сказала, ведаеш, это C2, гэта native. У меня дагэтуль адчуванне, што я не ведаю беларускую на C2. Может быть, гэта синдром вось гэтай самазванкі, тому что я не говорила по-беларуску все свое жыццё, як і шматлікія беларусы і беларускія. Беларуская до меня пришла у школе, у 10 классе, а потом резко меня захейтили, забулили, и я закрылась. И зноў я вернулась только падчас дзяноччыны беларускіх студэнтаў. А гэта уже студэнцкія часы. То бы 3-4 гады, да, правильно? Это, ну да, 10 праз 4-5 год я навернулась, и она поступово стала запаўняць всю мою прастору, паўсядзённасць, вучобу, працу, актывізм. І я дагэтуль некаторыя рэчы, калі гляджу там вечорку Вінцука, калі я слухаю калег таксама, якія звязаныя з мовазнаўствам, я даведваюсь. Вот недавно у меня был выступ, і гатавалася я з чалавекам, які займаецца пастаўленнем маўлення, сур'ёзна падышла, так? Да, я вырашыла сур'ёзна падысці. Чалавек мне такой слухае мяне, там інтанацыі расстаўляем. Он мне говорит: Алана, ну у тебя проблема с Г. Я такая, ну, я ведаю. Она такая, ну, потому что у тебя она 10 фрикативная, 10 неприкативная, но типа вот так, в перемешку. И с Ч. Чему она у тебя мягкая? И я такая сижу и говорю, ну, блин, ну, это моя проблема по житті. Реально, я росла з людьми дома, які были с вёскі, таксама некаторыя. И они часто декали-текали и чекали, но мягко. Я не ведаю, что, может быть, это какая-то фишка новых журавищаў и старых журавищаў, ну, не ведаю. Но я не ведаю на C2, но для меня это родная мова. Дагэтуль. И я кожны раз читаю штосьці новае, подглядывала, раней подглядывала у блог Лизы Ветровой, Вінцука вечоркі, кніжкі, каб даведацца таксама штосьці новае па вымаўленню, па словах. Слоўнікавы запас яму яшчэ расці і расці, я думаю. Слухай, пры гэтым, калі ты вывучаеш паралельна некалькі моваў, я называю гэту сітуацыю бурак у галаве. Ну, вот просто все мешается. Як ты з гэтым змагаешься, ці змагаешься? Ой, на самой справе, да, гэта праблема, гэта мікс. Часто на созвонах у меня пачынаецца вось гэтая трасянка з польска-французскіх, англійскіх слоў з беларускімі разам. І я могу сказаць, ступлю, да, павольней размаўляю. Нават зараз, да, не так хутка, як звычайна, просто таму, што я у галаве падбіраю словы. То бок, калі раней людзі здзіўляліся, як там может быць думкі па-беларуску ў галаве, да, у меня запытвалі, як можна думаць па-беларуску. Говорю, ну я не ведаю, я не думаю по-руску, я думаю по-беларуску. У меня в голове как бы няма транслейта. То зараз перыядычна, калі я сканцэнтравана весь дзень на вучобе, а вучоба у меня по-польску редко бывае, але по-ангельску, по-французску, то я прихожу додому, да, ці там пачынаю працаваць, і у меня в голове не по-беларуску думкі. Это абсолютны трэш. Як я змагаюся? Ну, я стараюсь больш глядзець контента по-беларуску, больш чытаць по-беларуску, зразумела, не переходзіць на мовы, на польскую, на французскую, на ангельскую, там, где это не патрэбна. Да, у меня были такие моменты, что у меня знакомые говорили, давай там по-польску буду размаўляць, тренироваться. Я говорю, не, ребят, у меня польская вельмі часта і паўсюль, а беларуская у меня толькі дома, у працы і у кантэнце, які у тым ліку спажываю. Таму, напэўна,
канцэнтравацца, адпачываць, спаць абавязкова і больш спажываць контент. Ты распавяла про тое, што ў школе, калі ты паспрабавала перайсці на беларускую мову, адбыўся пэўны булінг. Можаш распавесці пра гэтыя цкаванні? Ну, яны былі не такія моцныя, як за знешнасці, проста людзі пачыналі гаварыць, што гэта дзіўна, гэта ненатуральна, ты што, ты там цёмнаскурая і размаўляеш Ты беларускамоўная, афрабеларуска, да, так? Ну, там умоўна. Ну, так, афрабеларуска, так, дзеці так не гаварылі, ну, моцна складана. Але было такое, да, і гэта смешна ў тым сэнсе, што мы все как бы беларусы, мы все знаходзімся, і беларускі, все знаходзімся ў класе, але чамусьці сачыненне за большую частку класа пішу я, да. Вершы, калі распавядаць, першае іду я, да, не ведаю. Нейкія заданні без дапаможнікаў раблю я па-беларуску. Нейкія прэтэнзіі, калі хтосьці не адказаў, ад выкладчыцы былі да мяне. І як бы на мяне адразу столькі адказнасці паклалі, да, у межах беларускай мовы і літаратуры, што я как бы, ну, не магла ад гэтага адмовіцца хаця бы пасіўна, да, я все роўна чытала па гісторыі, я старалася размаўляць па-беларуску сярод... У мяне быў адзін беларускамоўны аднакласнік, я з ім старалася размаўляць, старалася агулам размаўляць, думаць, шмат сидзела ў бібліятэцы, спажывала контент, і, напэўна, гэта выратавала ў момант, калі мне было патрэбна пераходзіць з адзіночання беларускіх студэнтаў, калі я для сябе канчаткова вырашыла, што не толькі асяроддзе, але быў нейкі бэкграунд. Без бэкграунда складаней. Гэта будзе, конечно, вось гэты бар'ер, ён будзе трымаць. У мяне не было такого моцнага бар'ера. Был вот страх, што зноў гэта будзе неяк не прынята. Ну, гэта такой, ведаеш, страх, які засеў менавіта вот з дзяцінства, з падлеткавасці. А для сябе, у выніку, беларуская мова, гэта не нейкая там інструмент пратэсту? Што это для сябе? У межах з адзіночных беларускіх студэнтаў гэта магло здавацца нейкім пратэстам, таму што гэта аб'яднанне незалежнае вось студэнтаў, якія хацелі абараняць правы студэнтаў і зараз абараняюць, якія гаварылі, ну, вельмі незручныя рэчы ўладзе, і, конечно, з боку ўлады гэта так успрымалася, з боку нейтральных людзей гэта таксама успрымалася. Некаторыя нават сярод нас гаварылі, што да, гэта мой пратэст. Ну, я не думаю, што гэта быў пратэст. Гэта было тое, што я ў сябе доўга вельмі ціснула, да, унутры так не давала выйсці. Гэта была моя патрэба, якая захоўвалась, і ў нейкі момант, вось, просто, так сказать, глеба для яе больш такая прыдатная. Яна з'явілася ў выглядзе ЗБС, і нарэшце я дазволіла себе праявіцца, потому что, ну, я ніколі себе не адчувала ні рускай, ні эфіопкай, ні, там, не ведаю, там, італьянскі у меня корні есть, польскі. Нет, у меня заўсёды было разуменне, што я беларуская, і вось, дзякуючы тым ліку ў школе і некаторым выкладчыкам, я зразумела, што, ну, как бы, шмат неправдзівай інфы, і шмат мне яшчэ, ну, как бы, будзе патрэбна паглыбіцца, да, і даведацца і праверыць. Таму, нет, гэта мне быў пратэст. Гэта было штосьці такое роднае, што хацела выйсці і выйшла вось з гэтым. І гэта быў не інструмент камунікацыі проста, потому што для мяне беларуская мова гэта не толькі інструмент камунікацыі, гэта хутчэй пра тое, што, ну да, пра паказ свету і себе самой у тым ліку, што я беларуская, што нягледзячы, дзе я знаходжуся, нічога не змяняецца. Я беларуская, я хачу гэта трансляваць, я хачу, каб наша мова паўсюль гучала і на розных івентах, там, дзе можна прадставіць у тым ліку сваю культуру і наша культура, каб кніжкі не забаранялі перакладаць па-беларуску, да, як было з Гаррі Поттерам, каб беларуская мова не асацыявалася з чымсьці дыктатарскім, з чымсьці рэжымным. Нет, гэта як і беларусы, як і мова, і культура, гэта асобна, гэта не рэжым Лукашенка. Таму, напэўна, гэта было вось такое жаданне хутчэй. І, ну, я рада, што я тады прыняла гэта рашэнне. Мы шмат з тобой размаўляем сёння пра школу. Наколькі я разумею, ты зноў у працэсе навучання. Так, так. Кім ты будзеш, калі вырасцеш, скажи мне, ласка? Это як у всіх пытання. Можа, пасля 40 я до конца вызначуся. Не, на самой справе я уже вызначилася, но на нейкі бліжэйшы. Ну, то кар'ера стоматолога, все, век. Ну, для меня так. Я не ведаю. Может быть, конечно, ладно, навошта? Прекрасная профессия. Да, меня... Добрый заробок. Шайба мне заўсёды говорил, трэба ехать в Лондон и працаваць в стоматологине. Это стабильная и добрая праца с перспективами, а мы все будем до тебя ездить. Я такая, ребят, я уже налічилася полову актывісцкаму сектору, всем зубы. Мне вельмі падабаецца бізнес-план Артёма, але все ж таки, чым ты зараз займаешься, ну, у контексте вучобы? В контексте вучобы я вырашила для себя, что для меня все-таки стоматологичная карьера, как ты сказала, ці припынена, ці скончена, я не ведаю, пакуль что скончена. Я буду заниматься международными стасунками и дипломатией. Это такая моя пассия, мое ожидание. Мне заўсёды была цікавая політика, но я разумела для себе, что я, ведаеш, не бачу себе у гэтым змаганні за ресурсы, да, что пераехать
перайсці там головы, наступіць на горла камусьці, вырваць уладу, гэта не для мяне. Сериал «Карточный домик» это... Ну, так. Яно прикольна назіраць гэта вось так, з звонку, да, з канапы. А калі ты знаходзішся ў нейкіх структурах, да, у тым ліку я працавала ў розных структурах і дэмакратычных сіл, ты пачынаеш бачыць гэтыя амбіцыі, якія перавышаюць і, ну, нейкія магчымасці гэтых людзей, навыкі, веды і нежаданне чуць людзей і рабіць для людзей. І для мяне гэта не блізка. Я заўсёды, напэўна, была, чаму я пайшла вучыцца на стоматалогію, тому што мне захацелася дапамагаць людзям і как-то палепшаць іх дабрабыт, жыццё, здароўе. І таму я для себя выбрала все-таки працу, там, дзе я смогу у тым ліку дапамагаць беларусам, но больш такім сусветным узроўні. А як гэта працуе? Вось як дыпламаты у ідэальным свеце можа дапамагчы Беларусі? Ну, глядзі, на самой справе ёсць дыпламаты розныя как бы галіны, да, і у тым ліку ёсць самая такая простая, якой займаешься і ты, і я, і ребята з каманды, які нас здымаюць, і астатнія людзі. Гэта культурная дыпламатыя. Гэта дыпламатыя, калі ты прасоўваеш нейкі вобраз Беларусі у замежнай краіны, у тым ліку, каб там людзі ўспрымались нейк Беларусь і беларусаў. І у тым ліку ёсць адваротны варыянт, каб яны ўспрымалі іншую краіну, допустим, Польшу, да, таксама, як, допустим, класнага суседа. І гэта працуе праз розныя інструменты. Гэта працуе і праз тое, што ты записываеш інтэрв'ю і распавядаеш пра тое, якія беларусы класныя. Да? Гэта працуе праз тое, што я прыходжу на пляцоўкі, да, неважна, гэта Рада Еўропы, ААН ці штосьці іншае, і распавядаю пра сітуацыю Беларусі і распавядаю пра тое, што беларусам патрэбная дапамога і якая ім патрэбна дапамога. Гэта адвакацыя, па сутнасці, гэта лобінг. Зараз дыпламатыяй такой на афіцыйным узроўні мы не можам займацца, таму што, ну, не я, ні хтосьці іншы, да, мы не працуем в МЗС, да, у нас няма міністэрства замежных спраў. Што могуць рабіць людзі у такім варыянце? Ну, гэта і аналітыка палітычная, гэта распаўсюд інфармацыі сярод стейкхолдераў, міжнародных партнёраў на розных узроўнях. Гэта, як я сказала, адвакацыя правоў беларусаў, таксама ў краінах, дзе яны жывуць. Распавядаць, што адбываецца, якія патрэбы, каб, допустим, Светлана, она, конечно, всім гэтым займаецца, она ж не можа таксама вырашыць усе праблемы і ахапіць все, да, і дзесьці, дзе трэба кропкава націснуць, кааліцыйна працаваць з дыаспорай, допустим, краіны, з мясцовымі ўлады, з амбудсменамі і так далей, прасоўваць гэта ў тым ліку кропкава на ўзроўнях краіны. І гэта мы можам рабіць. І культурная дыпламатыя, я ж говорю, она ва ўсім. У кухні распавядаць пра беларускую кухню, што гэта іншая, гэта не руская кухня, там, і не украінская, і не літоўская, да, гэта і у песнях, і культуры, да, вось спевы класныя, таксама прыклад, які спяваюць на розных імпрэзах. Вон там усе мостом, пад да, тым мостом, да. Пад мостом. Я бачыла не раз, калі яны выступались на розных такіх афіцыйных імпрэзах, у тым ліку польскай улады, і паказвалі, што вось, у нас есть таксама свой голас, свой хор, песні, і гэта культурны код беларусаў, і што мы не раўно зло, мы не раўно дыктатура, мы не рэжым, і мы не Расія. І гэта вельмі важна зараз, ну, як мы ведаем, што адбываецца ў свеце, з вайной, з Трампам і гэтак далей, з Кітаем, што важна таксама паказваць свет вар'яцее. Паказваць сваю незалежнасць і ў такіх крызісах дэмакратыі захоўваць все-таки сябе і распавядаць пра сябе больш. І гэта можа рабіць любы чалавек, не абавязкова быць дыпламатам для того, каб гэта рабіць. Но дыпламатыя у тым ліку, вось як я сказала, зараз гэта все-таки больш лобінг, калі ёсць таксама нейкія пасады і магчымасці, і міжнародная адвакацыя, што зараз мы не ў сваёй дзяржаве, на жаль. А табе не цяжка, таму што нібыта раней існаваў пэўнае разуменне, як мусіць структуравацца жыццё. Вось у сябе да 18 гадоў гэта школка, пасля 5 гадочкаў павучыўся, а тут уже дарослае жыццё, плаці камуналку, вырашай пытанні. У іншай краіне. У іншай краіне, безумоўна. Як табе вучыцца зараз, наколькі гэта цяжка? Таму што, наколькі я разумею, што і засвоіць інфармацыю ўжо не так проста, як гэта было. Конечно. Я разумею, што я аб'ектыўна выбрала складанае жыццё. Гэта свядомы выбар. Я ніколі, напэўна, не шла лёгкімі шляхамі, але мне гэта падабаецца. Мне падабаецца, што я дагэтуль вось у гэтым стане пасля выпрабаванняў магу сабрацца і, ну, вось назапашваць гэтыя веды, таму што яны мне патрэбныя. Я не хочу просто сидзець в Польше і думаць, як всё дрэнна ў Беларусі, ці там, не ведаю, спрачацца з людзьмі в чацікі коордынацыйнай рады, ці на агульных паседжаннях. Я хочу назапашыць гэтыя веды ў тым ліку, каб іх прымяніць у Беларусі. Таму што еўрапейскі досвед, ён і ў тым ліку польскі досвед вельмі важны, з круглым сталом, з канцэпцыяй вось гэтага
гэтага транзітнага правасуддзя, якіх было камісіі па разгляду гэтых правапарушэнняў, якія былі з боку камуністаў ажыццёўлены. Это вельмі важна. А я думаю о будучыні Беларусі. І мне страшна, што ёсць палярызацыя адна і ў Польшы, і ў Беларусі адна з самых вялікіх у свеце. І гэта ўжо не проста пра раздзел грамадства беларускага, а гэта ўжо пра раздзел, калі мы глядзім на людзей і ў залежнасці ад іх палітычных поглядаў мы робім іх чужымі. То бок есть уже свае і чужыя. І калі гэта ўжо ўплывае на наше меркаванне о людзях, менавіта іх палітычныя погляды, гэта можа выліцца, не думаю, што ў нас выліцца ў грамадзянскую вайну, хаця такія прыклады таксама ёсць. І Польша з гэтым вельмі доўга разбіралась, пытанне люстрацыі, адказнасці, транзіцыйны перыяд правасуддзя. І нам таксама пра гэта гаварыць, потому што ў нейкі момант гэта будзе. Мы все беларусы. Яны там, і мы абсалютна розныя, пакуль што ў нас мала кропак сутыкнення, але яны ёсць. Прынамсі, по-рознаму, может быть, мы бачым там дабрабыт Беларусі, но незалежнасць, суверэнітэт, дабрабыт наших дзяцей, блізкіх і так далей, мир над головой, чистое небо, і все гэта, смешно, но сапраўды гэта такая ісціна. Таму для мяне гэта вельмі важна. Я хочу, каб будучыня грамадства было... Я не скажу, каб яно прасціла адзін аднаго. Да? Я не думаю, што гэта реально стагоддзі можа сысці, а может і ніколі не адбудзецца, як і ў тым ліку пасля ГУЛАГа і другой сусветнай. Прабачэнне адбудзецца, но мне хочется, каб мы эфектыўна суіснавалі і дапамагалі Беларусі расці, становіцца на ноги, да, пасля гэтага жудасного крызіса. Таму прыйдзецца шукаць кропкі сутыкнення, прыйдзецца шукаць, як суіснаваць і эфектыўна жыць. Дзякуй табе за твой час, дзякуй, што ты прыйшла. У нас нават сонца пачала выглядаваць, калі ты казала пра будучыню Беларусі, так што будем спадзявацца, што все будзе добра. Загляне сонца і ў наше акенце. Сапраўды. Я бы сказал, конечно, подписывайтесь на канал, но не той формат. Дякуй. Я кашмянскі хлопец не магу абмінуць свайго славутага земляка, які пакінуў вялікі след у беларускай моватворчасці і па праве лічыцца бацькам-заснавальнікам беларускага пурызму. Але спачатку нагадаю, што ж такое моўны пурызм. Сутнасць гэтага руху заключаецца ў ачышчэнні мовы ад чужародных элементаў і замене іх народныя. На практыцы часцей за ўсё пурызм рэалізуецца ў выцісканні тых моўных элементаў, якія былі пазычаныя з той мовы, што пагражае існаванню мовы роднай. У нашым выпадку і менавіта сёння перш за ўсё пурызм накіраваны на расейскую мову з мэтай абараніцца ад гвалтоўнай русіфікацыі, якая панавала ў 20 стагоддзі і цяпер зноўку набірае сілу. Прычым часам замяняюцца не толькі непажаданыя русізмы кшталту драбяза замест мелачоўка, вопшук ператрус замест вобыск, гатоўка замест налікоўка ці налічка, але і агульная ці інтэрнацыянальная лексіка, уласцівая ў роўнай ступені беларускай і расейскай мовам. Зараз замест цяпер, хоць цяпер і не з'яўляецца русізмам. Чыннік замест фактар. Увогуле, практыка паказвае, што пурыстычны ўплыў узмацняецца менавіта ў выпадку, калі існаванне мовы знаходзіцца пад пагрозай. І менавіта ў такой сітуацыі нашая мова была ў 20 стагоддзі, ды, на жаль, ёсць і сёння. Але цяпер хачу ўзгадаць свайго суайчынніка, ашмянца Яна Станкевіча, беларускага лінгвіста, моўнага інжынера, які, абапіраючыся на чэшскі досвед, паслядоўна ішоў да стварэння чыстай беларускай мовы. Даследнік мовазнаўчых набыткаў, лінгвіст Юрась Бушлякоў называе Станкевіча сімбалем і галоўным ідэолягам беларускага пурызму, які чысціню літаратурнай мовы разглядаў як адну з першых галоўных умоваў нацыянальнага развіцця. Дык у чым жа заключалася сутнасць яго канцэпцыі? Станкевіч аддаваў перавагу жывой беларускай стыхіі, замяняючы інтэрнацыяналізмы і агульную з расейскай і польскай мовамі лексіку блізкімі да народных формамі, словамі і выразамі, а таксама наватворамі і калькамі, створанымі на ўзор народных словаў. Мусова патрэбна, надзіць, прывабіць. Прыгатова, падрыхтоўка, зацеміць, заўважыць. Паймо,
панятак, самагук галосны, сугук зычны. Дарэчы, ведаеце, чаму Станкевіча часта называлі Ян Каспадар? Бо менавіта ён на замену пана і пані увёў у нашу мову звароткі спадар, спадарыня, якімі мы сёння карыстаемся надзвычай шырока. Станкевіч таксама заклікаў беларусаў выкарыстоўваць свае формы назваў гарадоў: Менск, Слуцак, Горадня, Ашмяна. Станкевіч адрынаў тэзіс пра існаванне так званай агульнай калыскі ўсходнеславянскіх моваў і выводзіў беларускую беспасярэдне з праславянскіх дыялектаў. Першы поўны пераклад Святой Бібліі ў 20 стагоддзі таксама зрабіў ён. Мара Янкі Станкевіча пра ідэальную беларускую мову так і засталася марай. Але ягоны сістэмны падыход і моватворчыя здабыткі дасюль маюць бясспрэчны ўплыў на сучасную беларускую мову.